Добрий день, друзі, хлопчики, дівчата, пані та панове, пацани та пацанеси, шановна громадо. Вас вітає Тимур Філоненко. Давненько у нас не було інтерв'ю на цьому каналі, скажіть, реально дуже давно. І ми вирішили поновити все-таки цю традицію, бо треба, окрім стрімів, викладувати і нормальні відео, нормальні розмови, цікаві розмови, які цікаві нам з вами, які цікаві мені. І будемо продовжувати це робити. Я нагадаю, що треба перед тим, як ми розпочнемо, підписатися на цей канал, поставити вподобайку, обов'язково поставити дзвіночок і також підписатися на телеграм-канал Філоненко, де анонси цих всіх відео і стрімів. Ну і у нас там прикольний чат, де ми сходимо всі потрошки з розуму. А я думаю, ми можемо розпочати, в принципі, сьогоднішню розмову з Іваном Томашевичем, білоруським добровольцем, який є другом нашого каналу. Ми неодноразово співпрацювали, в принципі, в цьому питанні. Завдяки цьому пану люди, які вигравали в наших розіграшах, мають чудові тубуси від артилерійських снарядів, які розмальовані українськими художницями. Тому ось це винуватець, якого ви бачите на екрані з нами разом. Вітаю, Іване. Вітаю. До речі, у Івана теж є канал, YouTube-канал, називається Томашевич Вор. Я закликаю вас підписатися. Посилання на цей канал буде в описі під цим відео обов'язково. А також я нагадаю, що ми збираємо на 78-й полк десантно-штурмових військ Збройних сил України, а саме на групу Ю, яка купляє дронне обладнання. Тому підтримайте, будь ласка, цей збір і разом до перемоги, як то кажуть. Ну що, Іване, розпочнемо. У нас, до речі, одразу кажу, що Іван буде говорити білоруською мовою. Я думаю, з цим нікого не буде проблем, адже ми розуміємо, мови схожі. Ну і плюс, а де ще білорусу, окрім України, практикувати свою власну мову? На жаль, така ситуація. У Польщі теж. Ну так, там теж можна, в принципі. Але тут ближче, тут ближче. І візи не потрібно. Та. Ми, до речі, про документи ще поговоримо про візи, бо там дуже така велика срака, можна сказати. Так от, Іване, давай розпочнемо з самого початку. Ти переїхав в Україну в 2021 році, наскільки я зрозумів, що ми з тобою спілкувалися в вересні. І до того, в 2000 році, в Білорусі відбувся нереалізований Майдан, скажімо так, по-нашому, якщо по-українськи. Там уже майже третя спроба неорганізованого Майдану, і все це таке умовне, але просто у 2020 році воно набуло максимальну масовість. Ну так, я маю на увазі, що ми бачили українці бачили в Білорусі те, що бачили у нас, і тому таке порівняння в голові. Давай якраз з цього і почнемо. Як ти вважаєш, окрім такий фактор, окрім того, що Лукашенко фальсифікував вибори, фактично узурпував владу, як сформувалася взагалі громадська думка Білорусі? Що ще, окрім цього, вивело білорусів на вулиці? Як взагалі ця опозиційна двіжуха вся працювала? Бо я так розумію, що політичної опозиції, як такої, яка в системі у владі, не було. Якщо я не помиляюсь, поправ мене. Як це на вулиці відбувалося? Як формувалася вулична опозиція? Які погляди були? І що змусило їх вийти на вулиці в 2020 році? Ну, тут, звичайно, було не те, що вокруг когось там гуртувалися, а супроть. Тобто, вибори у Білорусі були не за, а супроть. І там у нейкім там штаті, ці де там у Америці там не губернатором, а мером нейкага там населенага пункту ёсць кот, так і у нас, калі б на выборы пайшоў кот, галасавалі б за кота. У нас кажуть собака сутула. Можна і собаку сутулу. А в Білорусі кот. Да, ну, нават калі б паставілі кота, вылучылі як кандыдата кота, ён бы там і подпісы б сабраў бы і балатаваўся бы гэты кот. Ну, потому что, як кажуць, звычайна кажуць, там табуретку паставіў і за яе прагаласавалі по Беларусі. Сутнасць была ў тым, каб не за Лукашенко. За каго заўгодна, але не за Лукашенко. Таму што, для прыкладу, ёсць людзі, якія нарадзіліся пры Лукашенку, хадзілі ў садок пры Лукашенку,
пайшлі ў школу пры Лукашэнку, скончылі школу пры Лукашэнку, адслужылі тэрміновую службу пры Лукашэнку, паступілі ў вышэйшую навучальную установу пры Лукашэнку, скончылі вышэйшую навучальную установу пры Лукашэнку, адпрацавалі неабходныя 5 гадоў пасля гэтага ВНУ таксама пры Лукашэнку. Вось, і гэта ўжо паўнагадовыя людзі, якім там пад 30 гадоў, якія акрамя Лукашэнкі нікога і не бачылі па сутнасці. Ось, гэта там у Пуціна было, што ён там з Медведзевым на адзін тэрмін мяняўся, каб гэтую канстытуцыйную штуку выканаць, што там больш 2 тэрмінаў запар і нельга. А Лукашенко папросту гэта ўсё скасаваў яшчэ там на пачатку сваёй палітычнай дзейнасці, і ўсё, яму не трэба было гэтага рабіць, таму просто Лукашенко. І зараз там ось літаральна гэтымі днямі праходзіць там беларускі сход, і каго б вы думалі абралі старшынёй гэтага беларускага сходу? Лукашэнку. А чаму абралі? Таму што больш ніхто не балатаваўся папросту на старшыню гэтага сходу. Ось так і працуе па сутнасці выбарчая сістэма ў Беларусі. Дарэчы, адзін чалавек прагаласаваў супраць, і я лічу, што гэта падстава. Добре, тобто просто в самому суспільстві білоруському не було таких, знаєш, двіжух там футбольних хуліганів, ультраправих, ультралівих, андеграундної такої двіжухи політичної, яка формувалася з вулиць, просто було таке вже невдоволення цим диктатором і просто бажання, щоб його змінити. Тобто не було такого, як тобі сказати, політично підкріпленого мотиву. Ну, такія групы, мабыць, і былі, але яны зноўку ж не былі якімись там афіцыйнымі. Напрыклад, там фан-клуб таго ж мінскага Дынама, якіх можна там далучыць да вось гэтых фанацкіх движух, скажем так, ну, яны не рабілі ўвогуле ніякіх палітычных заяваў. Што датычна фан-клубу кіеўскага хакейнага мінскага Дынама, там увогуле кіраўнік сябра Лукашэнкі. Таму і сам па сабе гэты фан-клуб, ён такі, іх нават дынамікамі нельга назваць, тому што, ну, дынамікі, звычайна, ты кажаш, дынамікі пайшлі там, лысыя, з бітамі, там, з крыжамі, якімі у касухах, там, і гэтак далей, ідуць там і все сруцца побач з імі. А там такі, шалік наматаў на шыю, гэты хакейны, все, ты дынамік. Ну, такое. Таму такіх движух не было, усе гуртаваліся больш па такім, па дваравым чатам. Ось, і такім чынам знаходзілі кантакты. І вся движуха насамрэч сыходзіла з таго, што людзі гуртаваліся і пачалі, скажем так, выбудоўваць гарызантальныя сувязі паміж сабой. Ти сам до 2020 року був простою людиною, чи ти двіжував теж, був політично активним, чи от воно якось прокинулося, як у багатьох у нас теж, до речі, в 2014 році, а деяких і тільки в 2022, а ще є деякі, у яких і досі не прокинулися. У тебе як це відбулося, ця трансформація? Мне гэта все прачнулася яшчэ ў 2000 годзе. Таму што ў 2000 годзе я патрапіў у Малады фронт, гэта маладзёжная арганізацыя Беларускага народнага фронту адраджэння, гэта апазіцыйная, на той момант яшчэ зарэгістраваная нават партыя, якая мела там зусім невялічкі адсотак у парламенце на той момант, там 3%, адсоткі, 3%, ці там штосьці каля такога. Ну, там 1 ці 2 прадстаўнікі, мабыць, там было, там, ну, не шмат, карацей. Ось, і была маладзёвая арганізацыя, у якую я ў 2000 годзе патрапіў, там на некалькіх маршах я прымаў удзел, потым там былі такія быццам бы курсы кіраўнікоў, якія там праходзілі ў гэтай маладзёвай арганізацыі, якія я скончыў, і па выніку якіх мне запрапанавалі пасаду у гэтай арганізацыі. Ось, я займаўся арганізацыяй дробных акцыяў. Ну, там якая-небудзь нагода інфармацыйная, там хтосьці прыязджае ў Мінск, там, або там нейкі там дзень, як у нас ёсць, калі ты ведаеш, дзень аб'яднання Беларусі і Расіі, ён 2 красавіка, а 1 красавіка – это дзень дурня.
І там было такое, што дзень яднання дурня з Расіяй з першага на другое адзначалася. Ну і пад такія вось даты нейкія акцыі ладзіць, гэта была мая праца. То бишь зарганізоўваць людзей, праводзіць, кантраляваць, там мерч сялякі з'яўляўся там адмысловы, гэта ўсё раздаваць, адсочваць людзей, мець кантакты пэўных людзей, якія там адказваюць за пэўныя суполкі. Ну, гэта была моя праца. І яшчэ тады у 21 годзе, калі былі выбары, была зноўку ж спроба плошчы у 21 годзе. Мы тады, памятаю, былі на плошчы, на Кастрычніцкай плошчы, зайшлі тады ў дом прафсаюзаў, ён так называўся, там, ну як зайшлі, ну дзверы вынеслі там і зайшлі. А ён там просто там плошча такая, там пабудавалі гэты палац незалежнасці, ці як ён там называецца. Ну такі звычайна стандартная такая радзянская херня квадратная. Ось. Ну і побач там звычайна там прафсаюзы, там афіцэры і так далей, там усе гэтыя дамы. Ось. І там сидзеў гэты адзіны, быццам бы адзіны кандыдат ад апазіцыі, два ягоных ахоўніка, ён там увогуле разгублены, не разумее, што адбываецца, і тады ўжо было зразумела, што ну, нічога з гэтага не выйдзе. І па сутнасці справа такая, ну, працягваць гэтую справу сэнсу ніякага не было. Ну, таму што папросту ты разумееш, што ну, нема не ў суспільстве, у грамадстве. У грамадстве нема вось гэтага руху такого, што які быў у пачатку 90-х, калі там толькі здабылі вось гэтую незалежнасць, які быў яшчэ напрыканцы, скажем так, 80-х, які залетеў у 90-е, калі ось всё незалежнасць, яго раптам не стала. Все неяк так прыцярпеліся, там ежа не па талонах і добра, вайны няма і добра, не стреляюць і добра, і все там пастаянна пужалі там всялякімі на пачатку там чечнямі, а потым вы што хаціце, як ва Ўкраіне. Ось уже пасля 14-го года так все было. Ось, і тады ўжо было зразумела, што вось гэтага нейкага руху, імкнення у грамадстве няма, і таму я сышоў з гэтай арганізацыі, таму што ну я не бачыў сэнсу там далей штосьці рэалізоўваць. Чому то толерувала влада? Вона, типу, просто тому, що вона була така організація, вона була незначна, чи тому, що не було якраз тих рухів, про які ти кажеш? Не було у першу чергу рухаў, а тыя людзі, якія былі свядомыя, іх было вельмі нешмат. Колькасць там, ну, адзінкі. Ну, сам разумееш, што такое там зараз то палічы, колькі у той жа Ўкраіне людзей, якія адэкватна глядзяць на тую ж мабілізацыю, напрыклад. На той момант ісці супраць Лукашэнкі — это тое ж самае, ну, умоўна кажучы, што зараз в Україні мобілізавацца. То бишь варыянтаў, што ты знікнеш, вельмі шмат. Бо у 90-х людзі знікалі просто ось так. Прычым людзі досыць высокіх пасадаў. Міністр абароны, напрыклад. Просто ось так взяў і на заўтра няма. І да сёння ніхто не ведае, дзе ён. Те ж саме відбувалося з активістами, я так розумію, з активістами, з аператарам ОНТ, які там з 10-6, калі здымаў 6 у Чечне, калі там быў па працы. Таксама 6 там 10 зняў і все. Сёння ёсць, заўтра няма. Тая ж справа, ну, Шеремет, просто справа з Шереметом, якая была, папросту яна была больш такая гучная, калі посадили Шеремета у Беларусі. Тады да, там Павла Шеремета, нагадаю. Так, сам Ельцин тады за яго там упісваўся, казаў, што мы будем размаўляць з Лукашэнкай толькі калі ён Шеремета адпусціць. Ну і Шеремета, зразумела, адпусцілі, і ён тады уцёк ва Ўкраіну. Ну, він на НТВ тоді працював, якщо я не помиляюся. Так, він працював не на НТВ, ці на УРТ. А хто їх? Але ж на російському каналі. Так, це російський канал, але філія білоруська. Загинув в Києві, трагічно, до речі.
От теж не зрозуміло за яких обставинах. Там Аваков щось ловив та не спіймав тих, кого треба, по ходу справи. В этой справе головне самого себе за хвост не зловить. Ну, звичайно. Так, такі чутки, скажімо так, ходять. І в Україні теж. Диви, як проходила оці акції непокори в 2020 році, як люди вважали, вони повинні протестувати, і коли почалися перші сутички з мусорами? Ну, першыя сутыкненні пачаліся яшчэ літаральна, як толькі ўсё скончылася. Таму што я асабіста там не быў, таму што я быў назіральнікам на участку ў сябе, і мы там ладзілі, чакалі, пакуль нам вывесіць результаты на нашым участку, там і на сумежны участак, там таксама школа побач была, я там хадзіў. Мы так курсавалі паміж участкамі, там дазнацца, што там у вас, што там у вас. Ну і звычайна нідзе нічога такого цікавага не было. А потым дзесьці бліжэй да першай гадзіны ночі папросту прыехала нейкая дзежурная група МАПу, якая вывезла усіх гэтых, хто там выбары гэтыя абслугоўваў. Вывезла, і нас папросту разагналі. Нас нават не затрымлівалі. То бишь магчымасць нас затрымаць была, але нас не затрымлівалі, нас проста разагналі. І забралі гэтых выбарчую гэтую камісію там і кудысьці павезлі. Пры гэтым ужо было чутна, што там у цэнтры горада штосьці адбываецца, бо былі сполыхі на гарызонце і было чутна выбухі. Як потым з навінаў дазналіся, светла-шумавыя гранаты ўжо ішлі ў ход. А ўначы, калі, скажем так, машын не так шмат, ўсё вельмі добра чутна, і Мінск не такі вялікі горад. І ўжо тады былі сутыкненні досыць жорсткія, напрыклад, і такой масавасці яны не набіралі, якую яны набіралі дагэтуль. Напрыклад, там тая ж плошча 2010, пра якую кажуць, і 2005 году спроба той же самай плошчы. То бок 20-й год ён папросту азначаўся тым, што падчас гэтай кампаніі перадвыбарчай ужо пачалі фармавацца нейкія групы на ўзроўні гарызантальных сувязяў раённых. І людзі гуртаваліся папросту вакол сябе. Чому було прийнято рішення особливо не чинити опір? Особливо політичної опозиції, яка до цього закликала, що давайте не будемо повторювати, як в Україні. Що це за мантра така взагалі? Люди ж розуміють, що якщо мінти так себе поводять, то, напевно ж, треба давати у відповідь. Чому було по-іншому у вас? Як ти вважаєш? Так і давали. Давали так, як не давали ввогуле ніколі за всю гісторыю Беларусі. Давали. У двух областях, наколькі, прынамсі, да мяне даходзіла, у двух областях, у Брэсцкай і у Гродненскай, гэта заходнія две вобласці, літаральна кіраўніцтва гэтых абласцей, калі прыйшлі людзі да, як гэта называюцца, у вас это КМДА, адміністрацыя, я ўзгадаў. Прыйшлі да будынкаў адміністрацыі, там папросту гэта сказалі, всё, мы сыходзім, што хаціце, то рабіце. Улада не наша, а нам гэта не трэба, все. Тобто дастаткова ўжо можна у двух абласцях можна просто прыйсці і сказаць, все, гэта в обласці, у якіх мы там перамаглі, гэта наша, скажем так, новая Беларусь, про якую яны зараз там па Літвах, Польшах і гэтак далей там распавядаюць. І сыходзячы з гэтага ўжо будаваць там далейшыя ідеі. Але ніхто не захацеў прыйсці і ўзяць гэтую самую ўладу. Все хацелі, каб ім гэтую ўладу аддалі. А звычайна людзі, якія ўжо 30 гадоў яе будуюць, гэтую самую ўладу, будуюць дзеля сябе, а не для кагосьці, яны нікому яе аддаваць не збіраюцца. Не збіраліся і не збіраюцца збірацца. Таму гэта ўсё выглядала вельмі смешна. Але людзі змагаліся ўсё роўна. Ўсё роўна былі барыкады, былі сутычкі, літаральна там кожнага вечару, нават калі там днём штосьці разгрібалася, вечарам зноўку людзі на пэўных скрыжаваннях кучкаваліся,
Вось я, напрыклад, жыў, ну, умоўна на акраіне. Вось, але там такое важнае скрыжаванне, апошняя станцыя метро па галіне. Вось, буйное скрыжаванне, і там звычайна там зутычкі былі. І я нават пры тым, што ў мяне комната нават мой пакой быў на іншы бок дома, да мяне арамат слезатачывага газу даходзіў. Пры тым, Навіть што там, так. ну, там метраў 300-400 ад мяне да скрыжавання, ну, з вакна бачна, мне 8 паверх, ось, і даходзіла. Пах слезатачывага газу даходзіў да мяне. Ось, таму все магло нават атрымацца, калі б не лідары, А хто, окрім... якіх, на жаль, ніхто не абіраў, ось, якія самі сябе, можна сказаць, абралі і, скажем так, і дзейнічалі не сугалосна з тым, як варта было б дзейнічаць, калі ты хочаш дасягнуць менавіта мэты атрымаць уладу ў гэтай краіне. Угу. А окрім Тихановської були ще люди? Ну, там былі, але то такія штучныя кандыдаты. Угу. Зрозумів. Ну, сама ж та Тихановская, яна таксама была штучным кандыдатам. Штучным кандыдатам яе зарэгістравалі, таму што папросту не разглядалі як варыянт. Але потым все стала складаней пасля так званага аб'яднання гэтых, як кажуць, там 3 грацый. Я б там іншым словом гэта все назваў. Ось, але ў тебе манетызацыю здымуць. Там не вперше. Так що, якщо є словце, можеш приправити. Калі аб'ядналіся 3 кабінеты, гэта кабінет той же самой Тихановскай, Цыпкалы і пасаджанага ўжо на той момант Бабарыкі. І зразумела, што самым уплывовым чалавекам сярод гэтых 3 быў прадстаўнік штабу Бабарыкі. А Бабарыка быў прадстаўніком тадам беларускі Газпром. Але ўлічваючы, што Беларусь не з'яўляецца здабытчыкам газу, зразумела, чый гэта Газпром. Ну і зразумела, адкуль пачалі расці, скажем так, ногі во ўсёй гэтай апазіцыі, бо нават яшчэ калі Тихановская там ездзіла па гарадах у сваёй прадвыбарчай кампаніі, пачалі з'яўляцца там відэа з машыны, дзе яна там ездзіла і пытала там, а я магу потым, ось калі што, вось так рабіць. І ёй гэта Марія Калеснікава звычайна ўсё там тлумачыла, як ты там, што ты па законе можаш рабіць, што ты можаш рабіць як прэзідэнт, якія заявы ты можаш рабіць. Ну і па гэтых відэа было зразумела, хто, скажем так, дёргаў за тыя нітачкі. І па сутнасці да гэтага часу так і адбываецца, просто людзі памяняліся. Калеснікаву тую ж самую закрылі пазней, ось, а Тихановскую попросту высунулі з краіны. Зрозуміло. Такий момент ще, який незрозумілий може українцям бути, це те, що наскільки були жорстокі репресії, бо воно так все затихло, і ми розуміємо чому. Тому що, безпреділ був міліцейський, мінтовський. Чи є відомості про те, взагалі, скільки людей було вбито, скільки пропало безвісти, взагалі, досі про них не чутно? Наскільки сильно це все було, що воно так і затихло? Бо кадри були шокуючі, якщо чесно. Ну, я тебе можу сказати, що до гэтага часу, з 20-го года, Белстат, гэта статыстычная агенцыя, не выдавала статыстыку по прыросту і адмоўнаму прыросту насельніцтва. До гэтага часу і нема. А в опозиція, там люди по людям не ходять, не як питають? Ти знаєш, статистична, вся інформація про те, колькі людей там помирає, колькі там нараджається, вона про державні структури подається там у нейкі там центри, тому що коли чоловік нараджається, його ж реєструють. Ось, все гэта контролюється державою. І звичайно, кожний год, там кожний квартал гэта інформація, яна публікавалася. І тоді ось пачалі про гэта казаць, калі ось гэты каранавірус быў.
І калі у Маскве, там, дзе 12 мільёнаў насельніцтва, гінула па 2-3 тысячы на дзень, у Беларусі толькі знаходзілі з каранавірусам там 1000. У Беларусі, якая 10 мільёнаў, знаходзілі толькі 1000, а гінула там 4-5 чалавек ад каранавірусу. Ось. А потым, калі пачалі з'яўляцца дадзеныя, і атрымаеш па некаторых абласцях там на раёны, якія не вельмі вялікія, по 500, по 600 чалавек папросту, ну, збольшвалася гэтая колькасць памерлых. Ну, і зразумела, што не проста так, там за 3 месяцы на 500 чалавек памерла больш, чым звычайна. Вось так, і гэта таксама быў тым штуршком, які пачаў абурваць людзей, што як бы з гэтай уладай нічога не зробіш. Ну, і вось гэтае стаўленне менавіта да каранавіруса і да людзей, якія вось, ну, як бы, ну, па сутнасці, тыя, хто жыў па тэлевізары, яны і не ведалі нічога пра каранавірус. Яны не насілі маскі, не апрацоўвалі рукі антысептыкамі, ну, то бишь, ну, не рабілі нічога, каб хоць як-небудзь там зменшыць рызык захворвання. Такое было стаўленне дзяржавы. І я згубіў думку, пра што мы казалі. Колькі загінула, невядома. Ёсць толькі тыя, хто імёны тых, хто вядомы. Там дзесьці з дзесятак чалавек. Колькі рэпрэсавана, гэта і не падлічыць. Афіцыйна апошні раз, калі я цікавіўся, прызнанымі палітзняволенымі было 1700 чалавек. Это афіцыйна прызнаныя палітзняволеныя. Зараз, напрыклад, ну, адкрый папросту, можаш там зайсці ў Тэлеграм і Радыё Свабода Беларусь, напрыклад, взяць і проста пагартаць, колькі на тыдзень ты знойдзеш паведомлень пра тое, што арыштавалі там якую-небудзь там сестру, падругі брата, які ў 20-м годзе штосьці там напісаў. Там траюрадную прапраўнучку там якога-небудзь там лідара беларускага, які там сядзіць. Там за каментары там які-небудзь каго-небудзь загреблі. На тыдзень 5-6. 5-6 такіх паведамленняў з'яўляецца проста ось. Пры тым, што 4 гады ўжо амаль што прайшло. Прычым адна была цікавая навіна, хлапчыне было 17 год у 20-м. Яны дачакаліся, пакуль ён стане паўналетнім, і затрымалі яго. І калі у той момант, у 20-21 год сістэма папросту, ну, не спраўлялася з гэтымі рэпрэсіямі, ну, таму што просто, ну, як бы, гэта было просто зашмат. І тады саджалі самых актыўных, тых, хто патрапляўся ўжо. Зараз пачалі, ну, ёсць час, ёсць што шукаць. Як у тых мемах, там, што вось калі там кагосьці забіваюць там і ляціць там машына міліцэйская там з мігалкамі і так далей. І там і дакладней не ляціць, там стаіць на месцы машына там. А калі там я дастаў піва ў парку, там і ўсё, машына ляціць, там і куча ментоў да цябе бяжыць, каб затрымаць цябе там з півам у парку. Гэта таксама зараз працуе там у Беларусі. Там кагосьці рэжуць, забіваюць, ну, все там сядзяць, там куряць, паляць. Ты напісаў каментар, Лукашенко дрэнны прэзідэнт, все, там леціць ОМОН, уже там, все, там гэтыя МНСнікі там уже лесвіцу ставіць, праз вакно да цябе залетаць, там, выносіць шыбы і гэтак далей. Вот так зараз працуе ў Беларусі. Зрозуміло, да, не весело. Ну, як кажуть, інтернет все памятае. Ты нават там у 20-м годзе штосьці напісаў, і все. Ну, пра што казаць, калі у 20-м годзе саджалі за коробку ад тэлевізора LG, якая напалову чырвоная, напалову белая. Не напалову чырвоная, напалову белая. Там такая белая коробка ад тэлевізора, і пасярэдзіне такая белая штука, я знаю, з надпісам LG. Та. І ось у кагосьці на балконе гэта ўсё валялася, і так склалася, што гэтая коробка там прысланілася да шыбы, і праз шыбу яна ось выглядала як чырвона-белы сцяг. Чалавека просто посадзілі. Да, уж. Як то я... І праз пляцоўкі некаторыя людзі хацелі набыць такія коробкі.
Як твоя історія почалася? Чому поїхав, по яким, ну і зрозуміло, напевно, по яким причинам, але тим не менш, як все закрутилося, як почалося, хто наїхав і як втік? Ну, точніше, грубо кажучи, я б навіть сказав не втік, а в цьому плані, а передислокувався. Провел рекогностировку. Та-та-та-та-та. Ну, там було як? Ну, 9 яких-то місяця, жнивня. Так, жнивня. 9 жнивня я не мог бути там у центрі, тому що там на виборчому участку я робив все. Там ми гуртувалися, так само просто там які чатики, ми там які знайомства заімели. Потім там 10 числа на наступний день я был на метро Пушкінська, гэта там бліжэй до центру, так само вельмі важное скрыжаванне такое. Ось там, до речі, 9 числа забілі першага Трайковскага, застрэлілі на плошчы на гэтай. Ось непасрэдна ось у мяне на вачах быў гэты вадзіцель, які просто там выйшаў з аўтобуса паглядзець там, ці ёсць магчымасць там неяк далей праехаць. Ну, зразумела, што я там не было, там што плошчу цалкам перакрылі. Ось. І калі ён павяртаўся ў аўтобус, светлашумавая граната па спіне яму ударила. І там досыць все сур'ёзна было, прыйшлося там машыны нават разганяць, каб скорая могла пад'ехаць, потому что там сур'ёзныя былі траўмы. Гэта было літаральна вось передо мной, перед маімі вачыма. Ось, стрелялі по мне там, ну, гумовымі кулямі там по майму Логану. Ось, але там рикошетила крыху пад дніщу, таму нічога. На той момант не пастраждала, але потым пастраждала ўжо літаральна праз дзень. Калі ўсё так быццам бы скончылася, гэта ўжо было там середа ці чацвер, я ўжо не памятаю, 11 ці 12 число нават. Калі ўжо такое ўсё спала і пачалася такая апатыя. І чаму я кажу пра агульную, таму што я калі знайшоў потым праз адваката, мы шукалі сведкаў з гэтай маёй сітуацыі там для следчага камітэту. Там быў хлапчына, які ў той момант ішоў па другім боку дарогі. Ось, і ён, калі ў яго там бралі гэтыя показы, ён якраз там просто так паэтычна напісаў, што ось, было адчуванне такой смуты, і хацелася пайсці дзе-небудзь набухацца. І я ось ішоў там у бар, і вось там і пабачыў вось гэтую сітуацыю. Ну і па сутнасці гэта вось адлюстроўвае тое, што адбывалася, таму што вось неяк все накоплівалася, і вось раптам абвалілася. І все знікла, і гэтак далей. Ось. І я, в принципе, на сваёй машыне, на сваім Логане, можна сказаць, катаўся па горадзе ў пошуках прыгодаў. Ось. І прыгоды мяне знайшлі раней, чым я іх. Ось, мяне спынілі. Ось. Казаць, причина остановки мне было няма кому, потому что до мяне просто не падышлі з таким запытам, бо просто пачалі там дёргаць. Ну, я закрыўся, вядома ж, пачалі там дёргаць за ручкі, і зразумела, што а калі ляснулі ўжо па лабавухе, я кажу, все, моя працоўная машына, прывітанне, і на працу я бліжэйшымі днямі не выйду, потому что лабавуха мінус. Ось. А я яшчэ быў на клейках гэтых Яндекс Таксі, там все. Все по фэншую. І, дарэчы, першае відэа пра відэа я дазнаўся менавіта ад Яндекса, якія з Масквы мне там на пошту напісалі, што вось там да нас потрапіла відэа, там, што ваша машына там, ну, па нумарах просто. Там, калі па нумарах спереду не бачна, там збоку наклейка была, там буйныя нумары былі. Ну, гэта для пасажыраў, каб збоку было бачна нумар твоей машыны, каб прасцей знаходзіць. Яны вось па відэа па гэтым там вылічылі, што вось гэта быў я. І нават, по-моему, 1000 беларускіх рублёў мне там кинулі на ремонт. Вибачте за незручності, да? Московская контора. Простите, да. Мы аннексируем вашу страну, вот вам 1000 рублей. 1000 рублей там за побитое шкло. Тоді мені
ну, як бы разбили шкло, боковое шкло разбили, открыли машину, меня там вытягнули. Ну, там есть відео, я тобі, коли що, скину, там уставиш гэты момент. Ось там приняли, як сказали полонные россияне, феноменально. Ось, покантовали там, і другий раз, коли мене б'ють мусори, другий раз мне разбивают голову. Разбили голову, і гэта другі раз, можна сказати, уратавала мне жыццё. Таму што першы раз гэта было на футболе, яшчэ там у 2001 на адборачным, дарэчы, мы гралі з Украіны і прайгралі 2-0. Ось, і тады мусарам там не спадабаўся колер майго дзяржаўнага сцягу, за што мне таксама разбілі галаву, але там да перапынку мяне яе забінтавалі, і потым, калі собор, гэта, ну, як ваш Беркут, у нас собор быў і ёсць, в прынцыпе, собор рабіў нам хвіліну на памяць. Гэта калі цябе ставяць уздоўж праходу, і потым усе гэтыя собраўцы хвіліну ходзяць кругамі і пінаюць цябе. Ну, мяне піналі менш, таму што ў мяне ўжо была перавязаная галава. Ну, і тут зноўку ж у мяне разбілі галаву, што дало мне падставу імітаваць дрэнны стан здароўя. Чым я і займаўся гадзін, напэўна, 5. Пакуль там сидзеў у аўтобусе, выклікалі нават скорую мне. Ось, выклікалі скорую. Прыехаў там лекар, аглядзеў мяне, казаў, што трэба мяне забіраць, бо там зашываць трэба галаву, ўсё такое. Ну, зразумела было, што ну, нічога там шыць не трэба. Ось, але там таксама людзі разумелі, да чаго гэта ўсё вядзе, таму што ну, не першы дзень ужо быў такі. Ось, з першага разу мяне ў скорую не забралі, і дзесьці там уже калі там сцемнела, павезлі ў РУВД афармляць, і гэтак далей. Там яшчэ там папіналі, папрыймалі, і гэтак далей. Ось, там ужо там, спасылацца на разбітую галаву было складаней, таму што там просто іншыя людзі, яны не ведалі, што у меня разбітая галава. Ось. І там дзесьці о 3 гадзіне ночы ўжо склалі на мяне 2 пратаколы. Адзін за парушэнне дарожнага руху, другі за удзел у несанкцыянаваных акцыях. Як потым высветлілася, што абодва гэтыя пратаколы былі згубленыя, таму што ні адзін з іх у базу не патрапіў. Потым, калі там праз следчы камітэт рабіліся запыты, і мой адвакат там азнаёмліваўся са справай, там была выпіска з маіх адміністрацыйных правапарушэнняў, і там гэтых пратаколаў не было. То есть, ну, вось можна ўявіць, якое было напружанне, які быў поток з гэтых самых пратаколаў, калі вось складзеныя пратаколы просто знікалі. Мае пратаколы просто зніклі, і мяне тады з другой спробы аддалі ўжо ў скорую. Мяне забрала скорая, ось, адвезлі там бальнічку, зрабілі там нейкія рэнтгены, і да лекара направілі. Ось, я патэлефанаваў там двоюроднаму брату, ён прыехаў, забраў мяне, таму што было ўжо там каля 4 нават гадзінаў, я думаю, куды я зараз пайду. Там зараз дайду до метро, а там это цэнтр горада быў, там яшчэ раз мяне прымуць, зноўку скорую гэтую ж самую павязуць, і то не факт. Ось. Машыну потым я шукаў 10 дзён. 10 дзён я шукаў сваю машыну і знайшоў, дзякуючы корэспандэнтам Тутбаю. Это ну, такая пляцоўка, быццам накшталт вашага OLX, напэўна. З навінамі усялякімі. Ось там працамі, там, ну, такая ось пляцоўка. І яны там рабілі агляд гэтых штрафных пляцовак. І там ось дзесьці на фотке патрапіўся мой логан. І так я знайшоў праз 10 дзён машыну. А калі я тэлефанаваў, гэта было ўжо 13 ці 14 число, тэлефанаваў у міліцыю, каб дазнацца, дзе моя машына, я 8,5 хвілін чакаў, пакуль здымуць слухалку. 8,5 хвілін. Я чакаў толькі, каб мой выклік хтосьці прыняў.
Ось Ну, знову ж бо дуже багато людей було. про те, у яким напруженні у той момент працавала сістэма. То бишь я мог грабаваць каго-небудзь, і калі б нават ён пачаў тэлефанаваць у міліцыю, у мне было 8 хвілін. І гэта толькі каб яму слухалку знялі. А потым пакуль ён распавядзе, пакуль там знойдуць наряд, так я б ужо там дзе-небудзь на мяжы з Польшай бы быў, калі б я кагосьці грабаваў, калі б толькі там пра мяне спахваціліся. Угу. Таму ўсё там было вельмі напружана. Машыну знайшоў, ужо было добра. Правда, там яна некалькі дзён стаяла з пабітым шклом. Відэа з машыны я таксама скіну, там, калі што ўставіш, як яна выглядала. Пабіта было просто ўсё, акрамя задніх стапакоў. Не ведаю чаму, але ўсё разбілі, акрамя задніх стапакоў. Ось, там і ветракі, і фары, і ўсё. І люстэркі адломаныя былі. І з нагі яшчэ ў багажнік хтосьці заехаў. Ось, в принципі, ось такія ось былі пригоди. Та, але потім як ти виїхав? Чи виїхав ти спокійно? Чи дали тобі спокійно виїхати? Куди ти виїхав? І потім як потрапив в Україну? Ну, там потім почалися всілякі розборки, бо я почав збирати так звану доказову базу. Бо, ну, просто так это покидати не хотілося, а просто там, як більшість робила, собраться і з'їхати, ну, мені не було жадання. Ну і до того ж, Білорусь на той момент була досить унікальною країною, бо всі країни під час коронавірусу забороняли уїзд, Білорусь забороняла виїзд. Ось, ну, нельга було наш унікальний картопляний коронавірус розносити по світі. Ось, тому був заборонений виїзд, і виїхати можна було тільки на навчання, на лікування або на працю. Ось. Я написав заяву у слідчий комітет, все, мене там прийняли, цю заяву, 3 місяці її розглядали, ну, як мусять терміни, і місяць взяли додатково там щось висвітляти. У виніку мені прийшов відказ. Па-першае, што высветліць, хто гэтыя невядомыя людзі, якія мяне збілі, невядома хто, і таму прыцягнуць да адказнасці няма каго, але пры гэтым давалася спасылка на тое, што працаўнікі сілавых структур дзейнічалі адпаведна закону, і спецсродкі прымяняліся да мяне таксама на падставе таго ж самага закону, і ўсё ўвогуле класна было. Ось, пасля гэтага, зразумела, з адвакатам мы падалі скаргу праз суд, я не памятаю, як ён там называецца, карацей, праз суд, які галаўнейшы крыху за следчы камітэт. Ось, заплаціў я тую пошліну, якую там трэба было, матэрыялы, ўсё праз адваката мы падалі. Знайшлі сведка вось того, пра якога я казаў, плюс яшчэ там некалькі сведкаў знайшлі на месцы, адвакат хадзіла там па кватэрах. Ось, знайшлася дзяўчынка, якая бачыла, як маю машыну збівалі ўжо пасля таго, як мяне ў ёй не было, дзеля чаго падставаў увогуле ніякіх не было. Ось, і вось гэтага хлопца, які ішоў па другім боку вуліцы, мы знайшлі літаральна, ось, калі я сядзеў яшчэ ў адвакатуры, і там пра мяне артыкул быў напісаны на тым же самым Тутбаі, я попросил попросту сведкаў, каб дадалі там радок, што я шукаю сведкаў. Я не паспеў з адвакатуры выйсці, як мне ўжо затэлефанаваў чалавек, што вось я там быў і гатовы там даць показы. Ну, все гэта мы сабралі, падалі ў суд, все, суд прыняў гэтую справу да разгляду, і там у вызначеную дату мы до 9 гадзіны з адвакатам прыйшлі ў зал суду, там прадстаўнікі следчага камітэту і так далей, там нейкая огляд дзяўчынка на выгляд гадоў 18, але ўжо была прадстаўніком следчага камітэту. Ось, нам сказалі, што все, рашэнне будзе прынята, але не зараз, а о 12 гадзіне. Зноўку мы на 3 гадзіны разышліся з адвакатам, павярнуліся о 12, там знаёмыя адвакаты яе таксама ўжо сабраліся, якія там па сваіх справах, але засталіся, каб падтрымаць, папросту зайсці, скажам так, у залю суда. Ось, нам змянілі прадстаўніка пракуратуры, следчага камітэта,
нейкага мужика, які там бегаў па калідоры, у яго неяк спыталі, типа, што такое, чаму пераносіцца паседжанне, таму што з 12 нам перанеслі зноўку на час, на гадзіну дня. Ну, там все, зараз дазнаецеся, зараз дазнаецеся. І мы заходзім у суд і кажуць, што вось гэтая пастанова, на якую я падаў скаргу, літаральна выпадкова, але 2 дня назад яе спраставалі. Кіраўнік следчага камітэту спраставаў пастанову вось гэтага следака, які яе зрабіў. Ну і улічваючы, што гэтая пастанова спрастована, ну, сэнсу яе абскарджваць няма, таму што яна ўжо не дзейсная. Ось, на усялякія нашыя запыты з адвакатам, як гэта ўсё, ну, афіцыйны ліст я мушу атрымаць з тым, што вось гэта ўсё спрастована. Вось яны пачалі ўвогуле адмаражвацца, калі раней яны яшчэ штосьці там пісалі і неяк адпісваліся на афіцыйным узроўні. Тут яны ўжо пачалі адмаражвацца цалкам. Ось. Ну і стала зразумела, што трэба штосьці рабіць, потому што літаральна ўсе, хто пісаў заяву следчы камітэт, сидзелі ўжо паўгады як. Я не сидзеў, напэўна, толькі таму, што выпадак так склаўся, што тыя пратаколы, адзін з якіх быў за менавіта удзел у несанкцыянаваных акцыях, яны папросту зніклі. І ў базах былі мае толькі там правапарушэнні, якія там датычацца вадзіцельскіх нейкіх момантаў там. Ну, адміністратыўкі. Ну, так, адміністратыўка, але ну, гэта ж таксама несанкцыянаваныя акцыі і шэсці, таксама адміністратыўка. Це не було крымінальному праваджанню. Была адміністратыўка, ну, такая, вадзіцельская, там, праезд на забаронены сігнал светлафора, там, перавышэнне там хуткасці і так далей. Там не пристёгнуты рэмнём бяспекі, ну, такое. Таму, напэўна, да мяне яшчэ гэтая сістэма не дабралася. Ну, хутчэй за ўсё, на дадзены момант, хутчэй за ўсё да мяне ўжо дабралася, але я з'ехаў, ось там праз знаёмых, дакументы, дарэчы, рабіў мне пан Роман Скрыпін. Ён разрабіў мне дакумент пра тое, што я быццам бы выязджаю на працу. Таму што, ну, іншых магчымасцяў выехаць не было. Повага пану Роману. Ось, пан Роман Скрыпін зрабіў мне дакументы, і тады я выехаў, гэта было 18 верасня 21 года, я выехаў ва Ўкраіну, таму што ва Ўкраіну не трэба было візы. Ось, выехаў я на сваім Логане, які ўжо на той момант быў адноўлены. Ну і як ти попав в добровольчий рух білоруський в Україні? Я так розумію, ти ж був в полку Костуся Каліновського. Так, першым, дзе мне давялося паслужыць, гэта быў полк Каліновскага. Было гэта яшчэ, ну, першыя 3 дні пасля паўнамаштабкі я вывозіў знаёмых з Кіева. Так сталася, што мы ажно 3 дні мы дабіраліся да Ужгарада, бо там знаёмы, які там кватэру нейкую там знайшоў і гэтак далей. Потым высветліцца, што гэта, дарэчы, быў пан Грышын, калі я не памыляюся. Ну, там праз Скрыпіна, там все, там гэтыя ўсе знаёмствы былі. Ну, ось, я там схадзіў да вайскамату. Ось, бо, ну, звычайна, я меў ваенную спецыяльнасць. Як гэта па-беларуску нават не ведаю, вылічальнік, калі даслоўна пераводзіць, вылічальнік. Це трішки не зрозуміло. Ну, можеш російською сказати. Вичислитель. Ага. Вичислитель командно-штабної машини. На компі сидить, коротше. Просто за компом. Ні. Чи це трішки не те? Там не комп, это у вас тут комп. У нас такая алюминиевая дошка, у инженеров советских такие. Планшетка такая, тут 2 таких линейки, ось такая же в Беларусі. Я перакананы, що до сённяшняга часу по такой там стреляють. Алюмінієва дошка такая, як шахматная, якая складаецца, раскладаецца, там лінейка з гэтым скутамерам, і ось ты на ёй там карандашиком простым там, клас. Алокам малюеш там гэта. Біокомп'ютер. Дакладнасць ввогуле, прям песня.
Вось, і гэта была моя праца. Я атрымліваў дадзеныя ад там пункту назірання, наносіў там гэтыя кропкі мішэні, і потым перадаваў гэта ўсё на батарею. І батарея уже по маім дадзеным стреляла. Ну, все, это моя праца была. Ну, то бишь, недалёкі ад арміі чалавек. ВДВшнік. Ось, прыйшоў тады я ў гэты вайскамат, каб, ну, мабілізавацца. Ось, але мне сказалі, што там была купа народу. Ну, на початку було дуже купа народу, багато людей. там нейкія спісы ўжо складалі, там самаарганізацыя пачалася. Ось, там вычапіў я чалавека, які там адказны быў, кажу, у мяне ёсць ваенная спецыяльнасць. Ну, кажу, о, класна, ваенная спецыяльнасць, гэта добра. Ось, кажу, але ёсць нюанс. Ось, я беларус. Ось, там такі, ой, що там это, а если там ваши сейчас пойдут, ты що там? Є одна просто гівка з паном Томашевичем в нашому чаті в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. І там конкретна гівка з паном Томашевичем, який каже «там». Ну, літаральна, мне было все равно на той момент, і па сутнасці гэта падштурхоўвала. Я першапачаткова я вырашыў, што як толькі там беларусы нейкія ўторнуцца, я адразу тут пайду. Але я б дагэтуль бы не пайшоў бы, калі б я прытрымліваўся гэтага меркавання, дагэтуль бы там сидзеў бы дзе-нибудь в Ужгарадзе і чакаў, калі там же гэтыя беларусы пойдуць, каб я там пайшоў уже мобілізаваць. Або хоча б у горці, да? Ну, ось, выніку мне сказать, там приходите пасля выходных, там мы зараз разгребем гэтую ситуацию, тут своих там, а там з нейкімі гэтымі довідкамі прыходзілі там, хто там прыдатны ў нейкі час, хто непрыдатны, хтосьці там быў непрыдатны, але хацеў ваяваць, хтосьці быў прыдатны, але не хацеў ваяваць. Там, карацей, сваіх запытаў было просто море. Ну, людзей пастаянна там под 200 чалавек знаходзілася каля вайскамату. Ось. Але за ось гэтыя выходныя там праз знаёмых выйшлі на батальён на той момант яшчэ Каліноўскага, мы там спісаліся праз тэлеграм, паразмаўлялі, за мяне там некаторыя украінскія людзі ўжо на той момант упісаліся. Ось, мне напісалі ліст суправаджальны, ну, што я такі-то, такі-то еду туды-то, туды-то, ў такую-то часціну. Таму што дакументаў у мяне не было, пашпарту у мяне не было, таму што ён быў у польскім консульстве, а польскае консульство з Кіева крыху з'ехала разам з сваім пашпартам. Пашпарт я знайшоў там праз 8 ці колькі месяцаў. У восені толькі 22-го года я знайшоў свой пашпарт у Львове. Але гэта другая, іншая гісторыя. Ось, і я патрапіў да Кіева цягніком. Гэта пачатак сакавіка, дзесьці быў, сярэдзіна ўжо сакавіка. Ось, мы патрапілі на школу, мы былі, тады полк Каліноўскага базаваўся на базе Азову. Таму што дзе яшчэ быць добраахвотнікам, як не ў Азове. Ну, тобто вони вам підсобили, грубо кажучи. Так, але афіцыйна мы не былі ўладкаваны. Ну, зрозуміло. Мы не мелі там ні ваенных білетаў, нічога не мелі. Як я разумею, што на той момант не было б просто ніякай інструкції. Ну, вакханалія була, звичайно, тому що коли люди не розуміли. Я запитував, як... Перший раз же ж повномасштабна війна. Як мені мобілізуватися, мені там кидали нейкі спасилки про, як працює іншаземний легіон. І що, типу, гэты легіон фармуецца на базе іншай дзяржавы, і яна ўжо адсылае людзей. Ну, а як ты будзеш сфармаваны на Беларусі, што ты будзеш фармавацца? Зразумела, што так не працуе. Але досыць хутка там неяк все выпрацавалася, і на базе ГУРу быў створаны першы інтэрнацыянальны легіён, куды нас запрасілі, ці як там адбывалася, я не ведаю, таму што не кіраваў гэтай справай. Ось, але прапанавалі нам уже там і кантракты, і все было, ну, якія-ніякія
мелі на той момент ужо, скажем так, дакументы. Нам зрабілі ваенныя квіткі, і першы мой контракт пачаўся 27 сакавіка. Угу. Сакавік, вибач, це, нагадай, березень? Перший месяц. Перший месяц. Січень. Перший місяць, зачекай, це ж березень. Март. Як це? Я зрозумів. Добре. 03. Так. Відношення до вас, яке було з боку українських офіцерів, це теж важливо? Чи була повага, або навпаки? Можливо, серед військовослужбовців були якісь питання? Як це все відбувалося взагалі з українським командуванням, українським військом? Взаємодія? Камандаванне, насамрэч, оно было толькі там дзесьці у гары, бо калі мы пачалі ўжо нейкія выязджаць на баявыя дзеі непасрэдна, мы там уже зарганізоўваліся самі і наладжвалі гарызантальныя сувязі самастойна. Напрыклад, першы баявы мой выхад, які зацягнуўся аж на 14 дзён, нам кажуть, вы там на 2-3 дні там, і это. Це ж не Арестович був? Ні, не тижні ж, дні. Ну та. Калі б тижні, я б уже прахаваў бы гэтую схему. 2-3 дні там пабудзеце і гэтак далей. Мы там прыехалі, там была чыгуначная станцыя побач з элеватарам. І я быў у мінамётным разліку. І я зразумеў, што 2-3 днямі не скончыцца, таму што нас папросту не было кім змяняць. У нас у мінамётных разлікаў не было ратацыі. Там было две кропкі, дзе мусіць быць мінамётныя разлікі. Адзін з 82-кай, адзін з 60-кай. І нас просто не было кім змяніць, таму мы разумелі, што мы тут просто кукуем да апошняга, таму што там тую ж выведку змянялі кожныя 3 дні, то бишь там хлопцы пасядзелі 3 дні там у акопах, умоўна кажучы, ад'ехалі там на некалькі кіlometrаў у вёсцы, там пасядзелі 2-3 дні. І так чаргаванне такое адбывалася. Датычна мінамётнікаў такога не было. Але з сумежнымі, зразумела, што на той момант у нас не было той колькасці, каб пэўны участак фронту трымаць, таму нас узмацнялі смежнымі падраздзяленнямі. Напрыклад, мы тады былі з 61-й брыгадай. Звычайна такія мужыкі былі, такія досыць дарослыя ўжо, такія, таму што брыгада, як зразумела, толькі сфармавалася літаральна. Таму там в асноўным всякія трыошнікі і такія, хто самастойна ішоў. І нармальна камунікавалі, размаўлялі, там шуронамі мяняліся і так далей. Яны нас там падкармлівалі, таму што у нас тады з забеспячэннем было не лепшая сітуацыя абстаяла. Не було такого, що типу, от ви білоруси, ідіть туди і... Ідіть свайго Лукашенку на порядку. Та. Такого не було? У таких чатах, калі пачынаеш там щось казаць, што чамусь украінцы не робяць вось гэтага, чаму там беларусы воююць, прыязджаюць нават воеваць, там з Новай Зеландыі прыязджаюць воеваць, а украінцы воеваць не ідуць. І тады скажу, ідзі-ка ты там свайго Лукашенку спачатку прыбяры. Што ты тут нас жыць вучыш? Таму было і такое. Але тады такога ад менавіта вайсковаслужбоўцаў такога ніколі не было. Там мяне пачаставалі пакуль што на дадзены момант самым смачным салам. Генеральскім, спадзяваюсь. Нам далі сала такое у 3-літровым жбане. Такое сало просто шикарнае. Там было сало іншае, там дзе ты тую шкурку адрызаў, потым кату кідаў, і кот 3 дні хадзіў і грыз гэтую шкурку. А тут просто такое сало было просто класнае, і шкурка такая прям як хрящ. Що ви самі з'їли, ви коту не віддавали. Кот там був зайнятий. Зрозуміло. Шкуркою. А якщо серйозно, зараз як? Краще з забезпеченням, краще комунікація?
От як зараз ситуація? Ти ж, я розумію, ти зараз вже не воюєш, не в активне не приймаєш дії, ти більше на волонтерську діяльність перейшов для БДК і для Білоруського добровольчого корпусу, і для Кастуся, ну, для своїх, грубо кажучи. Як зараз там вся ситуація відбувається? Ну, скажімо так, Вона проблема, краще, гірше? які були на початку, там набив, що там, ну, мовно кажучи, жрати не було що. Угу. Зараз, ну, гэтага нема. Зараз з гэтым праблемаў нема, забеспячэнне досыць добрае, ты ж украінскія нават сухпайкі таксама досыць класныя. Ну, не такія, конечно, класныя, як канадскія, бо там О, да. Я чув про даводилося канадські, частаваць так. там і канадські, і французькі там. Ну, Канадські правильно. самі легендарні, кажуть, просто. Незрівнянно, правда, з українським борщем, який є в деяких сухпаях, є борщ. Так, то... Адзінае, што ва але ўкраінскім канадскі нема легендарны. гэтых для таго, каб падагреваць гэта ўсё. Напрыклад, у французскім ёсць. Там ёсць нават такія металёвыя штукі і такая таблетка, ты яе падпальваеш. Ну, маленькі казанки такі, да, такі Так, там штучки. такая металёвая, прычым яна складаецца, такая металёвая, як мангальчик такі. Ну, та. Ты кладзеш таблетку, падпальваеш яе, кансервы, і ты просто можаш кансерву гэтую разагрэць. Таму гэта адзінае, чым быў плюс французскіх сухпайкоў, што іх можна было падагрэць. Ну, в канадському ж, наче, ці без пламені хімічні розігрівачі немає. Там нема ввогуле. Нічого собі. Гэта ў амерыканскіх ёсць. Мы потым пачалі браць з амерыканскіх, вымаць гэтыя пакеты з хімічнай, дзе просто воду і Та, і воно реакція, та, карбід там, здаецца. І туды можна было і украінскія мы кідалі, там кашу ці што-небудзь у пакеце гэтым кідаеш, яно грэецца. Я зрозумів. Ось, зараз з гэтым, ну, нема. То есть нема сэнсу там зараз там той же тушняк нам перадаваць. З гэтым нема праблемаў. Зараз ёсць праблемы іншыя, напрыклад, у цябе тая ж форма, якая выходзіць з ладу. Бо, напрыклад, ты там нават папросту ты мог праз нейкія там кушчы пралазіць там і дзесьці ногу пацарапаў. І зразумела, што медык не будзе там разбірацца, там што ў цябе просто царапіна, папросту возьме, разрэжа гэтую твою штаніну і ўсё. І вось яна ўжо непрыдатная, табе ўжо трэба новую. А новую табе, ну, па карыстанні табе ніхто не дасць. Трэба гэтую спачатку там спісаць. А ну, гэтую спісаць там трэба яшчэ паперы, што ты вось там, і вось гэта было, і вось гэта стварыў, і вось гэта. Вже військова бюрократія, я зрозумів, вона ще залишається. І з гэтым складана. На жаль. Але нават папросту, нават калі ты патрапіш пад дождж, ты мокры, ты прыходзіш мокры, табе няма у што перапрануцца, мы з гэтым сутыкаліся. Ну і папросту там з уласных заробкаў ты набываў сабе падменны камплект той же самай формы, там штаноў, там тыя ж берцы набывалі другія. Ось, а ёсць людзі, якія, ну, не то, што там набыць складана, а ёсць рэчы, на якія больш важныя нават, чым берцы. Бо які сэнс у якіх ты берцах, калі ты не бачыш уначы, што ў цябе за 100 метраў адбываецца. Ось, і... Зі зброєю як? Скажи, чи дають західну Українці, ну, ми, і чи це тільки стрілково, чи це щось посерйозніше? Мы на весне нават яшчэ ў 22-м годзе атрымлівалі ўжо былі ЧЗ чэшскія. Непогано. І потым атрымалі Скар-Л. Нічого собі. І що ж? І ЧЗ-ки Бренд 2 і Скар-Л. Ну, звичайно, мені здається, Скар-Л був. Так, я був з Скар-Л. Ну, це стрілкова зброя. А гранатомети, бронетехніка. АТшки были, стингеры. Стингеры были. Тобто, что я со стингера я могу шмальнуть. Влучиш? Потім, коли ми вже... А воно само, в принципі, да. Ну, так там ще на весті треба... Ну, так, я розумію. Що де треба підкрутити, відкрутити. Це невдалий жарт цивільного, пане Іване. Поки що цивільного. Так що... Затежки, да, затежки там откинув, натиснув, воно полетіло, кинув і забився. Ну, ось. Це на початку кинув, забився. Зараз, ні, зараз повісив за спину і волонтерам віддати треба. На збори. На жаль. Тому тягаєш гэтыя трубы таксама і не выкідаеш, калі ёсць магчымасць. Ось, у Лісічанску, калі мы былі, гэта ўжо быў чэрвень. Там прыйшлі нам мінамёты. Яны былі іранскія,
Це конфісковані, зачекай, це конфісковані американцям, Ми так які... зрозуміли, що так, тому що це іранські, які були скрадені у ізраїльтян. Ну, система була скрадена, скажімо. Ага. Ось, але вироблені вони були у Ірані. Ось, нам дали там 120-ку, класна 120-ка. Я з нею працював, вона досить легка, у порівнянні з совєтською, видатний міномет. Причому їздили, тоді вже і машини з'явилися у нас, звичайно, тягачі, які давалися до 3 сімерок, бо вони йшли в комплекті з тягачом. Ну, звичайно, тягач, такий добрий тягач віддавали під більш важні потреби. А 3 сімерки тягать могли там і Уралом яким-небудь, там, шашигать, і ну, любим іншим транспортом. Ось, тому ну, тобто, такий транспорт атрымлівалося мені побачити. Ось, ну, нема питань со зброї, принаймні со стрілецької докладно. І боєкомплекту так само нема. Не було, принаймні, обмежень. Ну, ми вже завершуємо, ми в годину з тобою розмовляємо. Давай тоді, якщо ми зі зброєю розібралися, що в цьому проблем, в принципі, нема з забезпеченням зброї, давай скажемо про документи і взагалі статус білорусів і білоруських добровольців в Україні. Я не тільки від тебе чув, це ще проблема руських добровольців, які були росіян, які ще за то воювали, що проблеми з документами існують, що постійно люди знаходяться в підвішеному стані, ніхто не знає, що і як, а якщо не сподобаєшся ти якомусь Державна прикордонна служба, ДПСнику, то, в принципі, можуть і депортувати. Яка у тебе історія? Ну, у мене був той же самий кейс, з яким я з'їжджав, скажімо так, з Білорусі, до якого ще додалося уділ у озброєним формуванні на території іншої країни. Це артикул, по яким мене чекає смертне покарання. Да, смертне покарання на території Білорусі. Смертне покарання на території Білорусі не відмінено. Там. І, мабуть, до некільких покарань і не буде відмінено. Ось. І з гэтым кейсом я звернуўся да, ёсць такая арганізацыя «Права на захіст», яна ад ААН, Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Ось, і праз іх ужо яны там склалі пакет дакументаў, які неабходны, каб падаць іх у Дзяржаўную міграцыйную службу. Ось, там все падаў, з прыгодамі, канешне, у мяне там все гэта прынялі. Ось, і па сутнасці зараз я ў такім падвешаным стане ўжо, напэўна, 8-й месяц. Ось, калі я папросту чакаю, калі там штосьці вырашыцца. Чаму так доўга? У мяне, ну, як бы, нема адказу на гэта пытанне. Ось, таму што калі там знаёмая моя атрымлівала той же статус у 2020 годзе, у канцы 20-га, 21-м падавалася, там былі чэргі, там літаральна былі чэргі, ты прыходзіў да гэтага ДМСу, ён там на 4-м паверсе, а чэрга была дзе-небудзь на вуліцы і за кутом яшчэ заканчивалась. Зараз ты там прыходзіш і тебе прыходзіцца грукаць па стале, каб хто-небудзь выйшаў з кабінета і заўважыў, што ты прыйшоў і трэба неяк да цябе звярнуцца і увагу прыцягнуць. Ось, ну, больш 3 чалавек адначасова наведвальнікаў ДМСу я не бачыў там. Ось, таму чаму так доўга, я просто не ўяўляю. Ось, таму што просто не ўяўляю. Ёсць меркаванне, што, конечно ж, там яны просто чакаюць. Ну, мабыць, ему там, ну, умоўна кажучы, мякка кажучы, наскучыць гэтая справа. І ён з'едзе ў Польшу. І тады ўсё, і не трэба нічога рабіць, і класна. Так це просто тупо банальна лінь чиновників? Чи це корупційна складова? Ну, як ти вважаєш? Я розумію, що ти не знаєш. Мені не пропонували. Але як тобі? Тобто тобі не казали, типу, давай мені $2000, я тобі порішаю цей момент. Тобто це просто тупо вони забили хер на свої обов'язки. Рішали, до мене не підходили. Ось так я там некалькі гэтых, як яны, співбесіди
собеседование, короче. Ну, співбесіда, так і Ну, будеш. по-українську, по-білоруську я Та. не А, пам'ятаю, як. по-білоруську, я зрозумів. Скоротей, ну, на розмови ось на такі я приходив, там кілька разів, там все. Ось, нема питань до мене ніяких, там все досить добре. Кейс досить такий, ну, нормальний. Тобто ж, ну, мені загрожає смертне покарання на території Білорусі. Ось, на момент виїзду мені вже був кейс достатковий для отримання статусу утікача. Ось, а зараз там я в огляді. Утікач. Ось, і при цьому, якби, у мене немає офіційного статусу, але я маю право тут знаходитися. Але при цьому я не можу, наприклад, уладкуватися на працю, тому що я не резидент країни. Угу. Так, у мене є там гэты номер платника податкаў, я яго зрабіў у свой час яшчэ да паўнамаштабнага. Але ён не ёсць падставай, каб мяне уладкаваць на працу. Сёння, напрыклад, 25.04 і заўтра 26.04 і у мяне ўжо правы заканчваюцца. Сёння я апошні дзень, калі я магу, калі у мяне, скажем так, калі у мяне ёсць яшчэ хоць якія-небудзь правы ва ўкраіне. Ось, бо завтра у меня гэтых правоў так... не будзе. У меня не будзе права на кіраванне транспартним сродкам категорії Б нават завтра. Я зрозумів. Так а диви, окей, ну ви ж це пояснюєте нашим чиновникам. Є ж, напевно, якісь білоруські організації в Україні, той же самий Білоруський дім, якщо він функціонує. Ну, типу, чому все одно так іде все повільно? Тому що це нікого не цікавить. Типу, просто нема в цьому вигоди якоїсь, чи... Так, знаєш, просто так. ж є... Ну, це капець. Насправді, чиновники українські... Зараз, зачекай, Іване, зачекай зараз. Українські чиновники, ви взагалі як себе почуваєте? Люди з інших країн, навіть пострадянських, хай пострадянських країн, але переїхали захищати нашу державу. І ви вже, мало того, що старих добровольців, які ще з 14-го року тут воюють, мурижити їм яйця, 10 років вже, так почали, і навіть повномасштабна війна не змінила цю історію. Все. Ну, типу, нащо так робити? Продовжуйте, пане Іван. Це такий момент звернення до наших. Все у законодавство опирається. Тому що, ну, як по законодавству, наприклад, я можу поміняти ті ж самі прави. Але для того, щоб мені їх поміняти на території України, мені треба достати довідку про те, що я отримав ці права на території Білорусі, про те, що я не позбавлявся цих прав на території Білорусі, і про виписку, що я не стою на уліку у наркологічному диспансері на території Білорусі. Це те, що мені відказали у юридичній консультації для ветеранів. Ну, тобто вони, знаючи, що в Білорусі диктаторський режим, і тільки через те, що в законі прописано, що треба отак, він просто не мінявся, коли почалася війна. Так, він не змінявся. І вони такі, вибачте, у нас лапки. Від бруківки на Хрещатику. Да, це 100%. Це приблизно так само, як на Софійській площі. Теж бруківка не мінялася, але Бог з нею, з цією бруківкою. Ми з нею зможемо порішати після війни, після нашої перемоги. Але з людьми, так відбуватися. Народні депутати, якого хера? Внесіть поправки в закон. Треба петиція. Бо, як мені написали, що все працює тільки про петиції. Але набрати 25 тисяч петиції інколи. 25 тисяч голосів, ну, для... А до депутатів якось зверталися до наших? Ну, типу, є такі, які контактують з Білорусі? Які лічать Тихановською законно обраним президентом? Ну, не обов'язково Гончаренко. Є у нас партія «Голос», є партія «Слуга народу». Про іншу партію ми не будемо говорити, бо її нема, вона зрадники. Нема знайомих з депутатів. Ось, і серед тих 43 проглядів під моїм недільним стрімом так само навряд чи є хто-небудь з депутатів. Ну, хто зна. Можливо. Знаєш, бувають такі попадаються hidden gem. На ближайшу стріму неділю я тоді офіційно звернуся до кого-небудь, що, мабуть, коли буде глядіти хто-небудь з депутатів, зв'яжіться зі мною і давайте пропрацюємо цю тему. Тому що, насамрэч, добре, коли ти
прыехаў добраахвотнікам, калі ў цябе ёсць куды павярнуцца. Напрыклад, там у цябе там, напрыклад, там знаёмыя у Польшчы ці там у іншай краіне в Еўропе, або там сям'я ў цябе там ёсць, і у цябе ёсць куды павярнуцца. Калі ў цябе няма куды павярнуцца, калі ты ехаў з мэтай, што ты тут будзеш да апошняга, але вось штосьці сталася, што гэтая апошняя настала, і табе трэба кудысьці павяртацца, а на тэрыторыю Беларусі ты павярнуцца ўжо не можаш. Ты застаешся без нічога, без правоў, у цябе ёсць толькі абавязкі. Абавязак твой пакінуць тэрыторыю Украіны праз 7 дзён пасля заканчэння твайго кантракту. Што ты можаш зрабіць? Нічога. Ты за 7 дзён нават не атрымаеш паперу, якая табе неабходна для того, каб пераехаць праз мяжу. Таму што там зноўку ж гэта ўсе рапарты, пакуль яно апрацуецца. Я, напрыклад, калі з другога інтэрнацыянальнага я звальняўся, я напісаў рапарт 21 чэрвеня, дакументы я атрымаў поштай 6 жніўня. То бишь праз 2 тыдні я атрымаў толькі дакументы пра тое, што я звольнены з гэтай часткі, і я з такога-то па такое-то прахадзіў там службу. Да, бюрократія. І такіх беларусаў, якім, напрыклад, няма куды павярнуцца, іх досыць шмат. Іх большасць, я б сказаў. Таму што, па-першае, 100% ніхто з тых, хто ваюе зараз за Украіну, 100% яны не павярнуцца ў Беларусь. Калі там не кантузіць ужо вельмі там моцна, і ты павернешся ў Беларусь папросту таму, што у цябе там уже кукуха паехала канчаткова. Гэта адзіны прыклад, калі ты можаш у цвярозым розуме вырашыць пасля вайны ва Ўкраіне на баку Украіны паехаць у Беларусь. У астатніх, я перакананы, што не ва ўсіх там ёсць сябры настолькі добрыя, да якіх можна прыехаць і жыць там у Еўропе, або ёсць родзічы, якія жывуць ужо ў Еўропе, да якіх ты можаш у выпадку чаго павярнуцца і працягнуць там жыццё. Таму што ва Ўкраіне афіцыйна ты будзеш парушальнікам закону. Ужо праз 7 дзён. Да, я тут в цій ситуації можу тільки, напевно, вибачитися за нашу бюрократію. Повір мені, ми теж, буває, страждаємо від нього, але це не в порівнянні. У нас хоча б є паспорта, і ми тут маємо права. Ця ситуація набагато складніша. Ну що, я можу побажати в цьому плані тільки удачі, насправді. І будемо сподіватися, що все-таки можновладці звернуть на це увагу, на цю проблему, і все-таки почнуть її вирішувати. Бо, скоріш за все, така сама ситуація буде і, наприклад, не тільки ж у СНДшних, так, у колишніх радянських країн добровольців, але і, наприклад, є такі люди, які з Заходу приїхали сюди і хочуть тут залишитися. І в цьому проблема, що є таке ставлення одних більш поблажливе, да, бо це ж Захід, йолки-палки, да, а тут ж Білорусь, що, куди поробиш. То я сподіваюся, це питання вирішиться. Захад не Захад, а просто там-то цивілізаваная країна, і ти можеш адтуль нейкія звесткі про чоловіка атрымаць. Наприклад, як з тими ж правами. Ні, це зрозуміло. Я маю на увазі, що відношення наших чиновників до тих чи інших добровольців. От і все. Закон, Зеленський ж казав про закон про множне громадянство. Я мяркую, што калі ён запрацуе, толькі невядома, і калі ён запрацуе, я грамадзянства атрымаю, мабыць, хутчэй, чым статус уцекача. Прикинь, така ситуація. Прикинь, взагалі така ситуація. Дочекатися громадянства швидше. Мне гэта задаволіць, бо мне просто патрэбны статус в Украіне. А будзе гэта статус уцекача або статус грамадзяніна, галоўнае, каб я пры гэтым статус грамадзяніна Беларусі не згубіў, таму што яшчэ ёсць у мяне пляны павярнуцца, нягледзячы на тое, што там калі ў мяне была імпрэза з парваным пашпартам, і мне пачалі пісаць: о, это які гэта там патрыёт, гэта здраднік, ён нават пашпарт парваў, як ён зараз павернецца ў Беларусь. Паверце мне, пашпарт – гэта апошняе, што мне будзе неабходна, калі я збяруся ў Беларусь. А у тую Беларусь, у якую мне трэба будзе заязджаць па пашпарце, мне нема ніякага сэнсу заязджаць. Непогано. Я думаю, на цьому можна і завершити сьогодні. Це непогане завершення. Дякую, Іване.
Дякую тобі, що розповів ці всі історії. Я хочу нагадати нашим глядачам, це був Іван Тамашевич, білоруський доброволець, зараз волонтер, друг нашого каналу і автор каналу Тамашевич Вор. Підпишіться обов'язково на нього. Ну, от така ситуація, хлопчики і дівчата. Є дійсно гарні моменти, а от в кінці ми зрозуміли, що моментів буває поганих вельми шмат, як то кажуть, так, білоруською. І їх треба вирішувати. Ці люди за нас воюють, ці люди не мають зараз своєї країни, ця країна анексована по факту. Про росіян, які воюють на нашій стороні, я взагалі мовчу, що в їх країні відбувається і як їм з цим жити. Це ще важче. І єдине, напевно, який мінімум ми можемо зробити, це хоча б, щоб документально вони спокійно себе тут почували. З вами був Тимур Філоненко. Підписуйтеся на канал, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Хлопчики і дівчата, ми обов'язково переможемо. Всім па-па.